Усё проста. Калі чалавек размаўляе на беларускай, значыць ён беларус. Таму калі мы будзем выхоўваць яго ў беларускамоўным асяроддзі, то спадзеемся, ён будзе ведаць беларускую і ўжываць яе ў паўсядзённым жыцці. І такім чынам ён і будзе сябе лічыць беларусам, і іншыя людзі яго будуць лічыць беларусам. Ну і, канешне, мы ж будзем распавядаць, што мы з Беларусі, што нашы карані з Беларусі, што ён таксама беларус, што мы сюды прыехалі не проста так, як бы, і ён всю гэтую гісторыю будзе ведаць. Это не то, што канкрэтна ад мовы залежыць. Калі размаўляе, то беларуска, не размаўляе, то беларусь. Это яшчэ ад сям'і залежыць, як унутры, як препаднясуць бацькі. Ну чаму? Беларуская дыаспара ў Вільні, у Літве, яна вялікая, і таму ёсць такое адчуванне, што мы тут захоўваем свае карані. Ну і калі ён не захоча, напрыклад, быць у гэтым асяроддзі, ну гэта яго на выбар. Не будзем мы там прям казаць, ты павінен быць у гэтай дыаспары, ніякіх варыянтаў. Ну, кожны чалавек вольны, і як ён вырашыць, так і будзе, ну, няма праблемы. Нам все падабаецца ў Літве, няма ніякіх праблемаў. Ну і таксама ёсць тут раварысты, літоўцы, з якімі мы знаёмыя. Мы падарожнічалі ў 19-м годзе, ездзілі, мы знаёміліся. Нам ужо было прасцей сюды пераехаць, таму што і знаёмыя былі. І літоўская складаная, я з гэтым згодная, але Ну, мы маем сертыфікаты, А2 нават. Ну, практыкуемся ў краме, размаўляем з літоўцамі на літоўскай. Калі простое некае там пытанне, то можам адказаць, конечно. Вывучалі год па праграме інтэграцыі. Это абавязкова, калі вось атрымаеш сертыфікат, ну, как абавязкова. Калі хочаш, можаш не вучыць, конечно, але ж мы вырашылі, што нам это патрэбна, і таму праходзілі поўны курс. Вільня сама па сабе падобная яшчэ на горадню, з якому горада, вельмі падобная. Мы яшчэ калі ў 19-м годзе ездзілі, таксама казалі. Нема мінусаў. Ну, толькі то, што хочацца ўсё ж такі да хаты.